Маё імя Вінні Джонс, і зараз я падам табе урок, які ты не забудзеш. У жыцці бываюць моманты, калі трэба паказаць сілу. Напрыклад, нейкі сялюк вырашыў павітацца з Кандрацеем. Што рабіць? А падайце-ка сюды добраахвотніка. Вядома, я паклапаціўся. Брытанскі кардыялагічны фонд прэзентуе Вінні Джонс. У фільме жорстка і хутка. Рэанімацыя не такая складаная, якой падаецца. Спачатку трэба аглядзець. Калі ён не рэагуе, не дыхае, альбо выдае вось такія гукі, то яго сэрцайка раптоўна вырашыла пайсці ў адпачынак. Чаго зырыш? Набірай 999. Потым пачынай працаваць рукамі. І ніякага смактання. Баб сваіх цалаваць будзеш. Глядзі сюды. Складваеш пальцы косткамі дагары і ціснеш прама на медальён. Праціскивай на 5-6 сантиметров. Для старой школы на пару дюймов. Цісні жорстка і хутка, прыблізна 2 разы ў секунду. Якраз у рытму Staying Alive. Баіся зрабіць горш? Лепш зламаць пару робраў, чым адкінуць капыты. Трымай тэмп, пакуль не прыедзе хуткая. І памятай, тэлефануеш 999, ціснеш жорстка і хутка, як пад песенку. Працуе, праверана. Сардэчна-лёгачная рэанімацыя. Як 2 пальцы.